Гэта праграма «Вяскоўцы», з вами Марыя Дзекан. Лістапад. Час, калі заціхае прырода, а разам з ёй і палявыя работы. Працяглымі восеньскімі вечарамі вяскоўцы бавяць час у кампаніі кнігі. Дапамагаюць ім у гэтым бібліямабілі, якія рэгулярна завозяць кнігі нават у самыя аддаленыя вёскі. 5 скрынак з кнігамі і 3 з перыёдыкай. Шумілінскі бібліямабіль рыхтуецца да чарговага рэйса. Библиотекары уважливо звяраюць усе заказы. С собой мы взяли только все самое интересное, что есть у нас в библиотеке. И руководствуясь заказами, которые дают нам наши библиотекари и наши читатели. Вот такой у нас заказ, план-заказ. То, что заказали наши читатели, мы везем им. Это детективы, периодические издания, женские газеты, женские журналы, романы и, естественно, новинки литературы. Фонд бібліёбуса 23 тысячы тамоў, але невялікая газель можа змясціць толькі каля 200. Таму чытачы ахвотна заказваюць загадзя патрэбныя кнігі. Асаблівай папулярнасцю ў прадстаўніц прыгожага полу карыстаюцца жаночыя раманы і часопісы. Мужчыны аддаюць перавагу дэтэктывам. Самыя маленькія чытачы любяць дзіцячую перыёдыку. Так как библиотека «Автомобиль» работает у нас очень давно, у нас сформировалась уже постоянная группа читателей. Конечно, в основном это пенсионеры, но есть очень много людей, работающих, которые работают на фермах, пастухи, которые пасут коров. Мы заезжаем к ним прямо на рабочее место и обслуживаем их. Есть деревни, в которые летом приезжает очень много детей к своим бабушкам, дедушкам. Это вот Ждановка, Лилюги. Для этих детей мы проводим массовые мероприятия. Отдел библиотечного маркетинга каждый год готовит новое мероприятие развлекательного характера, и мы каждый год проводим для них что-нибудь интересное. Например, в деревне Лилюги в прошлом году мы проводили мероприятие правового характера, рассказывали детям о правах ребенка, правах детей. Всем очень понравилось, все были довольны, были призы, были интересные конкурсы. Вёска Прыазёрная знаходзіцца ўсяго ў некалькіх кіламетрах ад Шуміліна. Населены пункт не такі ўжо і маленькі. Тут жыве каля 200 чалавек. Чытаць любяць усе, ад малога да вялікага. Чвэрць насельніцтва – пастаянныя кліенты бібліятэкі на колах. Кнігамабіль прыязджае да іх штомесяц. Бібліятэчны дзень тут чакаюць з нецярпеннем. Вы подумайте, что вы хотите у нас почитать. Вот здесь вот напишите название, автор, заглавие, и в следующий раз мы вам привезем эти книги. Вот, так, пожалуйста. а это по телефону это уже заказывать? Да, можете по телефону заказать, можете передать, когда в следующий раз библиотекарь приедет, вы передадите, и мы вам привезем эти новые книги и переводите. Ніна Пятроўна у ліку самых адданых карыстальнікаў мабільнай бібліятэкі. За свежымі кнігамі заўсёды прыходзіць адной з першых. 10 кніг і 40 часопісаў. Сённяшні улоў пенсіянеркі. Кажа, на месяц павінна хапіць. Сейчас все справились, в огороде все поделали. А что больше? Только почитать теперь. Прошу что-нибудь когда-нибудь привезти. Старинную какую-нибудь литературу я люблю. Ну, все, что надо, что просим, все нам привозят, все нам доставляют как положено. Часто приезжают, мне нравится, что не надо долго ждать месяцами. Ёсць сярод сённяшніх наведвальнікаў і навічкі. Геннадзь Віктаравіч рэгулярна карыстаецца паслугамі раённай бібліятэкі, а вось з мабільнай пазнаёміцца не даводзілася. Распачаць чытальны сезон вырашыў дэтэктыўнай гісторыяй сучаснага рускага аўтара. Услугами библиобуса я пользуюсь впервые, и я думаю, буду и в дальнейшем пользоваться. Это очень удобно для меня. Я живу здесь рядом, и для того, чтобы не тратить время за поездку в город, очень удобно выйти и рядом взять книги. Вообще люблю читать сельские детективы, именно сельские. Мне больше нравится. Иногда беру про рыбалку, охоту. У ліку пастаянных кліентаў мабільнай бібліятэкі і 82-гадовая Ульяна Сцяпанаўна. Любоў да кнігі жанчына зберагла яшчэ са школьных гадоў. Пакуль дазвалялі сілы, часцяком наведвала мясцовае кнігасховішча. Зараз жа бібліятэка на колах прыязджае да пенсіянеркі літаральна на парог. Вот машина приходит, привозит нам на дом. Спасибо. Я довольна. Одно, что я и поговорю с людьми, посижу, а другое, что и почитаю. Книжки люблю, ну такие, что вот более-менее жизненные были. Особенно про любовь люблю. Шумілінскі бібліёбус самы сталы ў вобласці. Па сёлах і вёсках ён калясіць ужо 15 гадоў. Яго паслугамі актыўна карыстаецца больш за чвэрць насельніцтва раёна.
67 вёсак, 15 маршрутаў. Па Шумілінскім раёне бібліямабіль курсіруе кожны дзень. Падчас аднаго рэйса ён можа праехаць звыш 100 кіламетраў, абслужыць больш за паўсотні чытачоў. Глыбінка ў нас чытаючая, і галоўнае пацвярджэнне таму не лічбы, а тое, што за запаветнымі томікамі вяскоўцы спяшаюцца нават пад праліўным дажджом і калючым ветрам. Аднак перасоўная бібліятэка не адзіная форма нестацыянарнага абслугоўвання насельніцтва, якую ўжываюць шумілінскія бібліятэкары. У мясцовых жыхароў вельмі запатрабавана і паслуга кніганошанства. Тых, хто ў сілу здароўя, узросту або занятасці не можа прыйсці за літаратурай, бібліятэкары абслугоўваюць на даму. Для гэтага чытачу дастаткова зрабіць усяго адзін тэлефонны званок. Дапамагаючы пажылым, не забываюць бібліятэкары і пра вясковую моладзь. Папулярызаваць культуру чытання ў Шумілінскім раёне пачынаюць з маленства. У гэтым годзе бібліятэкары сумесна з педагогамі мясцовых школ пачалі працаваць над праграмай «Класнае пазакласнае чытанне». Сумесная праца не толькі перспектыўная, але і эфектыўная. Бібліятэкары адзначаюць, у апошнія гады цікавасць да літаратуры сярод моладзі прыкметна вырасла. Юнае пакаленне шануе і любіць кнігу. У адной толькі дзіцячай бібліятэцы 1500 чытачоў. Акрамя таго, на Шуміліншчыне рэалізуюць праекты і для дашкалят. С 2016 года стартовала программа «Растем вместе книгой». Это сотрудничество библиотекарей вместе с педагогами, с воспитателями детского садика. То есть уже с детского садика мы пытаемся приобщить детей к культуре чтения. Приходили детки, они, конечно, часто к нам с детского садика не приходят, но раз в год обязательно посещают дети, они рассматривают книги. В игровой форме мы знакомим их с библиотекой, с литературой. А задача уже воспитателя – донести информацию у себя в группе, среди родителей. И очень стало модным и интересно, когда молодые мамы вместе со своими детками приходят и выбирают литературу для вечернего, ночного чтения. Яшчэ адзін важны накірунак дзейнасці шумілінскіх бібліятэкараў – краязнаўства. У гэтым годзе супрацоўнікі пры дапамозе бібліямабіля пачалі распрацоўваць краязнаўчыя маршруты Шуміліншчыны. Падстава для гэтага ўжо ёсць. Год таму бібліятэкары рэалізавалі выставачны праект «Месца ў гісторыі». Вялікі камень, старажытныя цэрквы і сядзібы, Кацярынінскі тракт і археалагічны комплекс. Праект аб'яднаў як папулярныя, так і малавядомыя славутасці рэгіёна. Это было сделано для того, чтобы познакомить жителей нашего Шумилинского района и не только гостей с историей нашего Шумилинского края. В проекте мы представляем фотографию этого места и краткое описание этого места, о котором рассказываем. Так и итогом в прошлом году мы создали альбом «33 места». Мы его возили на Славянский базар в этом году. Тоже он пользовался интересом у людей, которые посещали Шумілінскі наш панадворак. Шумілінскія бібліятэкары бесперапынна працуюць над новымі краязнаўчымі праектамі. Яны знаёмяць вяскоўцаў не толькі са старажытнымі мясцовымі славутасцямі, але і са знакамітымі землякамі. Мы работали над проектом под названием «Тутейшие». Тоже у нас был выставлен. Год он у нас отработал, пользовался тоже большим спросом, на котором мы представили знаменитых известных людей, родившихся на территории Шумилинского района. Нашей аудитории мы представили фотографию, краткую биографию и место, в котором родился этот известный человек, который принес большую пользу или еще приносит по сей день нашей стране. Супрацоўнікі Шумілінскай раённай бібліятэкі робяць усё, каб пабудзіць і ўмацаваць у землякоў цікавасць да чытання. Тут арганізуюць выставы рознай формы і маштабу, прысвечаныя знакавым падзеям у краіне і важным гістарычным датам. Больш за 30 гадоў бібліятэцы дзейнічае літаратурна-музычная гасцёўня «Крыніца», якая ўдастоена звання народнага самадзейнага калектыву. Тут не толькі чытаюць вершы і прозу, але і спяваюць, ставяць сцэнічныя мініяцюры. «Крыніца» – дыпламант районных и областных конкурсов. У нашей Крыницы делают разнообразные мероприятия разного плана. От заседаний собираются люди зрелого возраста, заседания разноплановые, например, о каком-то писателе, может быть, пройти вечер, либо встреча с народным мастером. К нам приходят народные мастера из Дома ремесел Шумилинского. Они проводят мастер-классы, рассказывают о своих работах.
Ну и, конечно же, людям очень нравится сделать какой-то мастер-класс, взять поделку к себе домой, пообщаться с мастером, посмотреть его работы, попеть песни, попить чая и с удовлетворенным состоянием уйти домой. У Шумілінскім раёне працуе 16 бібліятэк. Агульны кніжны фонд больш за 115 тысяч асобнікаў літаратуры на беларускай і рускай мовах. Асартымент раённага кнігасховішча абнаўляецца некалькі разоў у год, зыходзячы з запытаў чытачоў. Іх на абанеменце больш за 10 тысяч, у тым ліку віртуальных. Бібліятэка актыўна выкарыстоўвае ў сваёй дзейнасці электронныя сродкі камунікацыі. На сайце ўстановы прадстаўлены навінкі кніжнага фонду, каталогі бібліятэкі, размешчаны сцэнарыі пазнавальных дзіцячых гульняў. Ёсць нават уласны цэнтр прававой інфармацыі, дзе можна атрымаць доступ да сучаснай заканадаўчай базы. Асвойваюць бібліятэкары і папулярныя сацыяльныя сеткі. Працу ў віртуальным асяроддзі вядуць з улікам узроставых асаблівасцей шумілінцаў. Сайт Центральной районной библиотеки и вообще нашей системы, он существует с 2018 года. Значит, в сайте можно найти разнообразную информацию от того, по какому времени работает библиотека, какие у нас есть библиотеки. Можно посмотреть разнообразные мероприятия, какие у нас проходили, различные выставочные проекты. Мы сотрудничаем и с Шумилинским МЧС. Мы различную информацию размещаем на своем сайте. Информации очень много, она разнообразна. У нас вообще 1000 виртуальных читателей. Але як бы не ўдасканальваліся магчымасці электронных СМІ, варта выключыць святло і цуд скончыцца, згаснуць дысплеі, замаўчаць працэсары. А кніга пад рукой заўсёды, і ў радасці, і ў гадзіну цяжкіх выпрабаванняў. Святло гэтай пуцяводнай зоркі даступна ўсім, як гараджанам, так і вяскоўцам.